Ці можна адмяніць чалавека ў сярэднявечча? Так, можна. І шмат пра каго вы ведаеце нешта выключна са слоў іхніх апанентаў, якія гэтых людзей хацелі адмяніць. Класічны прыклад адмены – гэта імператар свяшчэннай рымскай імперыі Фрыдрых II, якога сучаснікі ўвогуле-то называлі цуд свету. У Фрыдрыха проста шалёная біяграфія, ён пакіраваў Сіцыліяй, ён кіраваў большай часткай Нямецчыны, ён кіраваў велізарнымі тэрыторыямі Італіі, і ўвогуле-то прадстаўляў вялікую небяспеку для шмат каго ў тагачаснай Еўропе, уключаючы папу рымскага. У Фрыдрыха быў такі вельмі вялікі недахоп для сярэднявечнага монарха. Здаецца, ён дастаткова крытычна ўспрымаў такія рэлігійныя пастулаты, і яго ўвогуле вельмі цікавіў натуральны свет навокал, ён вельмі хацеў паэксперыментаваць над усім, што бачыў, каб зразумець, як гэта ўсё сапраўды працуе. І тут зразумееце правільна, па стандартах нашага часу у Фрыдрых сапраўды рабіў жорсткія рэчы, ён, напрыклад, ставіў дакладныя эксперыменты над жывёламі. І вось пра Фрыдрыха ўсё яшчэ засталіся сведчанні пра тое, што ён нібыта ставіў эксперыменты на людзях. Гэта паходзіць сведчанне толькі з аднаго ягонага ворага, гэта быў італьянскі манах, які быў прыхільнікам папы рымскага. І папа рымскі вельмі ахвотна падхапіў гэтае сведчанне, дадаў яшчэ дэталяў пра тое, што Фрыдрых маліўся д'яблу і гэтак далей. Гэта склала такі вобраз у Фрыдрыха, які і да нашых часоў нават дайшоў, і ўсё яшчэ вы можаце ў інтэрнэце знайсці сведчанні пра тое, што нібыта там ставіў нейкія эксперыменты над людзьмі гэты Фрыдрых, хоць мы дакладна гэтага ведаць не можам. Вельмі шмат такіх гісторый сярэднявечча пра нейкага ўладара, які быў нармальны, а потым раптам ён з'ехаў з глузду, яны сапраўды вось створаныя менавіта такім чынам. Гэты чалавек быў камусьці вельмі нязручны, і яны зрабілі такую кампанію па адмене гэтага чалавека. І Фрыдрых таксама стаў яе ахвярай.